Зорка Бетлеемска над землею зяе, радостную вестку людям обвещае. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Промень Божьей ласки на землю пролился, каб тебе дать счастье, избавца народился. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Земля и небо радостно спевают. Ангелы свету диво обвещают. Христос явился, Бог объявился, ангелы славят, чудно спевают, пастушки играют, вол заслон витают, у дитяти Бога знают. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, чудно спевают, пастушки играют, вол заслон витают, у дитяти Бога знают. Сёння в Бетлеем, дивная новина. Пречиста дева народила сына. Христос родился, Бог проявился, ангелы славят, чудно спевают, пастушки играют, вол заслон витают, у дитяти Бога знают. Христос родился, Бог объявился, ангелы славят, чудно спевают, пастушки играют, вол заслон витают, у дитяти Бога знают. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. С Духом Твоим. Сьогодні 29 студня відзначаємо успомін благословенної Болеслави Марії Лямент, Панни. Праз її заступництво зносимо наші молитви до милосердного Бога падчас гэтай канцелябраванай святой мшы. Адзін са святароў моліцца в інтэнцыі падзякі за пражытыя 33 гады Владимира Жолтка з просьбай аб Божым благословленні, патрэбных ласка, здароўя і дарах Духа Святого для яго на далейшыя гады жыцця. Другі святар моліцца за святой памяць Дануту Падбярэўскую 8 месяц пасля яе смерці, просячы милосерднага Бога, каб прыняў яе ў сваё небеснае валадарства. Благословенная Болеслава таксама з'яўляецца заснавальніцай кангрэгацыі місіянерак святой сям'і, да якой належаць нашыя сёстры. Таму
Отуляем их нашей молитвой и просим об потребных ласках и Божьем благословении в их послуді и житті. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти эту найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что грешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, Ты для большей хвалы Твоего имя учинил, что благословенная Болеслава Мария присвятила себе справе поеднания христианов, даючи нам приклад живой веры. Праздние заступництва взглянь ласкаво на Твой верный люд, и ученика Пусея, кого освятил один хрост, поеднались в одной вере и братней любови. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живей володарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання послання до Габреяў. Кожны святар штодзённа стаіць у служэнні і шмат разоў прыносіць адныя і тыя ж ахвяры, якія ніколі не могуць знішчыць грахоў. А Езус Христос, прынёсшы адну ахвяру за грахі, назаўсёды сеў праваруч Бога, чакаючы таго часу, калі ворагі ягонныя будуць пакладзены, як падножжа ног ягонных. Бо Ён адной ахвярай назаўсёды зрабіў дасканалымі асвечаных. Пра гэта сведчыць нам і Дух Святы, бо сказана: «Вось запавет, які устанаўляю з імі пасля гэтых дзён, кажа Пан. Укладу законы мае у іхнія сэрцы і запішу іх у розуме іхнім, а грахоў і беззаконняў іх больш не ўспомню. А дзе ёсць прабачэнне грахоў, там ужо няма ахвяры за іх». Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Ty святар навеки на взор Мельхизедека. Ти святар навеки на взор Мельхизедека. Он сказал моему Пану: сядай праворуч мяне, покуль не покладу ворогов твоих до подножа твоего. Ти святар навеки на взор Мельхизедека. Що зло сили твоей спашле Пан Сиону, будешь володарить сярод ворогов твоих. Ти святар навеки на взор Мельхизедека. С тобою панование в день твою моцы у брязку святости, зулонья перед свитанием народил тебе. Он присягнул и не пошкодует,
Ты святар навеки на взор Мельхизедека. Ты святар навеки на узор Мельхизедека. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Зернем есть Божие Слово, сей бит Христос. Кожний, хто його знайде, буде жить навеки. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Marka. Хвала Тебе, Пане. У той час Jezus znów począł nauczać kala mora i sabrał się do jego wielki natłup ludzi, tak, że on wejrzał u czowien i siedział im na mory, a wесь naród był na bieраzie kala mora. I on nauczał ich mnogому przy powieściach i kazał im u swoim w uczenni: Słuchajcie, woś wyszedł siejbić siejać. I kali siejał, stało się tak, że одно зерnie upało z kraj drogi i przylecieli ptuszki i podziałbli jego. Іншая упала на камянистую глебу, где было мало земли, и одразу проросло, бо земля была неглибокая. А коли взошло солнце, завяло, бо не имело корення, и засохло. Іншая упала поміж терну, и вырос терн, и заглушил его, так, что не дало плоду. Іншая упала на добрую глебу, и дало плен, який взошел и вырос. И принесла плен одно у 30, другое у 60, а іншее у 100 разов больше. И сказал им: Хто мае вуши, каб слухать, нехай слухае. А коли застаўся один, пытали его тыя, хто был вокол его разом с 12 об приповести. И он сказал им: Вам дадена таємниця Божого владарства, а для тых, хто звонку, усё адбываецца ў приповестях, каб яны глядзелі і не бачылі, слухали і не разумелі, каб не навярнуліся і каб не было даравана ім. І сказаў ім: Не разумееце гэтай прыпавесці, а як жа зразумееце ўсе іншыя прыпавесці? Сейбіт сее слова. Пасеянае ўскрай дарогі – гэта тыя, у кім сеецца слова, але як толькі пачуюць яго, адразу прыходзіць сатана і забірае слова, пасеянае ў іх. Пасеяныя на камяністай глебе – гэта тыя, хто як толькі пачуе слова, адразу з радасцю прымае яго, але не мае ў сабе кораня, і яны не сталыя. Потым, калі настане ўціск і пераслед за слова, адразу губляюць веру. Пасеяныя ў цернях – гэта тыя, хто чуе слова, але турботы свету, зман багацця ды іншыя прагненні уваходзяць у іх і заглушаюць слова, і яно застаецца бясплённым. А пасеяныя на добрай глебе – гэта тыя, хто слухае слова і прымае яго і прыносіць плён. Адзін у 30, другі ў 60, а іншы ў 100 разоў большы. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Милоне Христе Пану, дорогие браты и сестры, сегодня в Евангелии мы чули вядомую прыпавесць аб сейбіце, які сее зерне. І чуем мы таксама аб тым, што Езус кажа, што ёсць такія людзі, хто глядзіць і не бачыць, слухае, але не разумее, каб не навярнуліся, каб не было даравана ім. Те слова не азначаюць таго, што Бог хоча, каб хтосьці не збавіўся, бо Бог дае свае слова, скіруе яго да кожнага чалавека. Аднак ёсць тыя, хто
нават не хочуць паспрабаваць гэта Слова Божае прыняць. Браты і сёстры, Езус параўноўвае Божае Слова да зерня, а сэрца чалавека да глебы. І часцей за ўсё, калі мы разважаем аб гэтай прыпавесці, то, так сказаць, параўноўваем сябе, якой глебай з'яўляецца маё сэрца. Ці я больш падобны на дарогу, ці на зерне, якое упало на камяністую глебу, ці ў цёрн, ці ўсё ж такі ў зямлю, якая прынесла плён, зямлю ураджайную. Так, дарагія браты і сёстры, так сапраўды у розныя моманты нашага жыцця наша сэрца можа быць падобнае да рознай глебы. Можа здарыцца так, што часам мы не прынимаем якоесьці Божае натхненне, нават не стараемся за ім пайсці. Часам, можа, нас няма жадання адказаць на Божы заклік, на Божае запрашэнне. А часам менавіта мы прымаем гэтае Божае Слова, стараемся яго рэалізаваць у жыцці і прыносім сапраўды вялікі плён. У розны момант жыцця наша сэрца можа быць зусім іншае. І, дарагія браты і сёстры, гэта трэба таксама заўсёды ўсведамляць. І калі штосьці ў нас не атрымліваецца, калі нам здаецца, што дзесьці мы аддаляемся ад Бога, губляем гэтую сувязь з ім, з яго словам, то не трэба ўпадаць у адчай, бо прычыны гэта могуць быць розныя. Часам нават тое, што мы проста трапляем у такую рутыну, у слуханні Євангелія, у нашай малітве, у нашай сувязі з Богам. І тады здаецца нам, што те Божае Слово да нас ужо так не прамаўляе, не кранае нашае сэрца. Божую прысутнасць мы так ужо не адчуваем блізка і гэтак далей. Аднак, дарагія браты і сёстры, таксама мы павінны памятаць аб тым, што Божае Слово, так як зерне, заўсёды расце. Нават калі гэтага не бачна, нават калі мы гэтага не адчуваем, яно ўзрастае ў сэрцы. Калі мы дазваляем, каб гэтае Слово трапіла ў нашае сэрца. І хоць, вядома, мы павінны клапаціцца аб тым, каб гэтае Слово ў нашым сэрцы ўзрастала, аднак так сапраўды тым, хто дае ўзрост, з'яўляецца сам Бог, з'яўляецца Дух Святы. Таму, дарагія браты і сёстры, Бог нават з чагосьці дрэннага, нават з чагосьці недасканалага, са слабасці чалавечай можа прывесці да чагосьці добрага, можа даць узрост у ласцы, калі чалавек дазволіць гэта яму зрабіць. Таму варта, асабліва ў такія моманты, калі мы чуем, можа, губляем гэтую блізкасць з Богам, не адчуваем, што Слова Божае нас кранае, варта звяртацца да Духа Святога і прасіць аб натхненні, прасіць аб дапамозе. І з іншага боку, дарагія браты і сёстры, таксама мы павінны памятаць аб тым, што не толькі нашае сэрца падобнае да глебы, да рознай глебы можа быць, але таксама сэрцы іншых людзей, тых, каго мы сустракаем, тых, хто жыве навокал нас, нашых блізніх. І таму, дарагія браты і сёстры, вельмі важна, каб мы стараліся дапамагчы іншым людзям, каб гэтае Божае Слово, гэтае зерне, засеяно іх сэрцы, узрастала, каб сапраўды прыносіла плён, каб мы сталі гэтым інструментам у руках Божых, праз які Ён прыйдзе да чалавека і дазволіць яму таксама прынесці вялікі плён Божай ласкі. Амен. Пра заступніцтва благословенной Баляславы Марыі Лямент, Панны, ўзнясём да Бога нашы супольныя малітвы. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб адчувалі свой абавязак сведчыць аб Хрысце сваім жыццём. Цябе просім. Молімся за тых, хто клапоціцца аб еднасці хрысціянаў, каб, наследуючы прыклад благословенной Баляславы, сваёй адданай працай набліжалі час еднасці Касцёла. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў нашай краіны, каб пры пераадоленні цяжкасцяў і праблем накіраваліся прынцыпамі праўды і любові. Цябе просім.
Молімся за моладзь, каб выконваючы абавязкі свайго жыццёвага паклікання, яна аддана служыла Хрысту. Цябе просім. Молімся об Божым благословенні, патрэбных ласка, дара Духа Святого для Владимира Жолтка, у дзень яго нараджэння. Цябе просім. Молімся за наших сясцёр, місіянерак святой сям'і, каб Бог адаруваў іх патрэбнымі ласкамі і сіламі ў служэнні Касцёлу і людзям. Цябе просім. Молімся за наших блізкіх памерлых, асабліва за святой памяць Дануту Падбярэўскую, 8 месяц пасля яе смерці, каб міласэрны Бог прыняў яе ў сваё валадарства. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой літургіі, каб мы прыкладам уласнага жыцця вялі іншых да Хрыста. Цябе просім. Божа, выслухай малітвы, якія мы ўзносім да Цябе пра заступніцтва благасловенай Баляславы, і ўчыні, каб мы былі верныя свайму пакліканню, якім Ты нас адарыў у супольнасці Твайго люду, праз Хрыста, Пана нашага. Промінь зоркі з неба ліўся, цішыню начных далін. Нарадзіўся Божы Сын. Нарадзіўся Божы Сын. Зорка з неба ярка свеціць, зяе зянне па зямлі, каб дарослыя і дзеці да Хрыста свой шлях знайшлі. Каб дарослыя і дзеці да Хрыста свой шлях знайшлі. Моліцеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог, Отец усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Усемагутны Боже, мы праслаўляем цуды Твоей ласки, якія выявіліся ў жыцці благаслаўлёнай Баляславы Панны. Покорно Тебе просим, нехай Тебе будзе даспадобы нашая ахвяра, як былі мілымі яе чысціня і цнатлівасць, праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Узносим їх до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годна гэта і справедліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага, Ты праз цудоўнае сведчанне жыцця Тваіх святых заўсёды адорваеш свой касцёл новаю моцаю і даеш нам доказы сваёй любові. Прыклад святых заахвочвае нас, а іх вернае заступніцтва нам дапамагае, каб мы дасягнулі паўнаты збаўлення. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разам з імі ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Хосанна на вышынях, благословлены той, які ідзе ў імя Божае. Хосанна на вышынях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста.
Ён, калі добровольно вydał siebie na muki, узяł chleb i подяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстання Твоего Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб життя і келих збавлення, дякуючи, що вчинив нас годними стоять перед Тобою і служить Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всім свете, удосконали його любові разом з папом нашим Франтишком, біскупом нашим Владимиром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули надійно воскрешення, і про всіх, хто у Твоїй ласці дійшов з гэтага свету, і дозволим убачить святло обличчя Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили уделу житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Ябранником, со святыми апостолами, со святым Михайлом Арханьолом, с благословенной Болеславой и усіми святыми, якія спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними и мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа з Христом і в Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласково упокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, ки живешь и владариш на веки вечные.
Amen. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. I z duchem Twoim. Перадайце ближнему знак супакою. Pokoj nam всім. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie grzechy światu, одари нас упокоjem. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлений покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не варты, каб ты войшов до мяне, але скажи толькі слово, и будь оздоровлена душа моя. Ночка тихая, зарыста цуд часина, народила дева чисто Бога Сына. По загаду Бога Духа през явление всему свету на потеху, на избавление. Народила Дева Мати у бедоте, у повецы, у недостатку, у хлопоте. И над гэтым Божа Маці бедавала, і калышучы дзіцятка так спявала. Спі, мой миленький сыночак, збаўца свету, выбачай, мой голубочак, беднасць гэту. Няма чым цябе, нябожа, прыкрываць, твае ручанькі прыгожа спавіваць. Молимся. Пане наш Боже, Ты умацовал нас небесным даром, учини, как мы по прикладу благословенной Болеславы, насилию нашим самиродным теле терпение Христа, и мкнулись до Тебе усім сердцем, праз Христа Пана нашего. Amen. Дякую всім за дар супольної молитви падчас гэтай святой мшы. Для Владимира з нагоды дня нараджэння складаем шчырыя віншаванні і жадаем Божага благословення на кожны дзень жыцця, заступніцтва Маці Божай ва ўсіх добрых справах, таксама моцнай жывой веры, надзеі, любові ў сэрцы, таксама радасці і супакою ў жыцці. Пасля благословення таксама будзе магчымасць, калі хто хоча падысці і ушанаваць рэліквіі благословленай Болеславы. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Amen. Идите в супокой Христа. Дякуем Пану Богу. О Бетлеєм спішаймо до стайні, бо там цуд. О
Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przynajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze